А джаз-банда, чаго толькі няма ў ім. Бутэлькі, ручкі, нават кавалак фанеры і старая галёша. Усё спатрэбілася. Александра Григор'ева. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Рознер, Бяльзацкі, Баруньскі, Крукоўскі, Карасінскі, Кагановіч. Аднак гэта яшчэ не поўны спіс творчых асобаў, што сыгралі сваю ролю ў з'яўленні дзяржаўнай джаз-аркестры БССР. Пачынаем 12-й эпізод з перадгісторыі беларускага джазу кароткай нататкай, змешчанай 30 студзеня 1939 году ў газеце «Савецкая Беларуссія». Управленнем па справах мастацтваў пры СНК БССР створана рэспубліканская джаз-аркестра ў складзе 25 чалавек. У ліку удзельнікаў джазу кампазітар Надаль, кампазітар Петербургскі ды іншыя. Арганізаваны таксама ансамбль песні ды пляскі ў складзе 60 чалавек пад кіраўніцтвам таварыша Шырмы. Абодва калектывы працуюць у Беластоку і рыхтуюць адмысловы рэпертуар да дэкады беларускага мастацтва, у якой яны возьмуць удзел. Джазавая аркестра, названая саўбеліяй рэспубліканскай, неўзабаве стане дзяржаўнай. І, як мы ўжо ведаем, у мастацкай дэкадзе ўдзелу не прыме. Гісторык савецкага джазу Якаў Басін, які зараз жыве ў Ізраілі, мяркуе, што газетнае значэнне «рэспубліканская» не мела права замацавацца за коллективом с политичных причинов. Слово «республиканский» применительно к оркестру, как минимум джазовому, я не слышал. Только государственный. Я думаю, что в Советском Союзе республиканского тогда еще не могло быть, потому что, вы же понимаете, тоталитарный строй, как первородство этих самых национальных республик до Сталина было. Он и так боролся с национальными меньшинствами, насколько мог. Конечно, это была большая проблема. Кракатук. Разбяремся з парай агучаных СБ прозвішчаў. Варта заўважыць, што абодва, Генрык Надаль і Ежы Петербургскі, названыя не як кіраўнікі аркестры, а менавіта ўдзельнікі, хоць і з аўтарскімі здольнасцямі. Пачнем з другой персоны. У савецкай прэсе ды на кружэлках кампазітара пазначалі з рознай колькасцю зычных. У польскім жа арыгінале прозвішча вымаўляецца наступным чынам. Музыка Ежы Петербургскі, ten mały, gruby Petersburgski. То бок Петербургскі, але згадваючы пра нядаўнюю сталіцу Расіі, рэдактары аўтаматычна дадавалі «Г» альбо прыбіралі першае «С». Тое адбываецца дагэтуль. Я параіўся з адмыслоўцамі і прапаную спыніцца на кампрамісным варыянце, які ўлічвае арыгінальнае вымаўленне прозвішча і гораду, ды адпавядае правілам беларускай фанетыкі – Петербургскі. Што тычыцца першага імя, то ў розныя перыяды жыцця Ежы карыстаўся формамі Юры і Джордж. У адрозненне ад названага вышэй Леона Баруньскага, Ежы Петербургскі нарадзіўся зусім не ў горадзе на Няве, а ў месце на Вісле, дзе і здабыў славу караля польскага танга. Оскара Строка з Рыгі адначасова з ім называлі каралём рускага танга, альбо еўрапейскага, нагадаю. Творы абодвух каралёў сталі вядомыя на ўвесь свет своеасаблівымі танга-стандартамі, прытым і той, і другі паходзілі з клезмерскіх сем'яў, працавалі акампаніятарамі ды мелі непасрэдна
непасрэднае дачыненне да Беларусі. Оскар сваім паходжанням з Віцебшчыны, пра гэта ў другой, трэцяй серыі нашага цыклю, а Ежы месяцам творчыя працы на сутыку 39-го і 40-го гадоў. Кракатук. Другога мы ўжо таксама неаднойчы згадвалі ў папярэдніх выпусках, аднак заглыбімся ў біяграфію пецярсбургскага, адшукаем карані цікавасці да танцавальнай музыкі і джазу. Вашай увазе адна з найвядомейшых у свеце кубінскіх румбаў у выкананні ягонай аркестры. Даследчык польскай эстрады Дарыюш Міхальскі налічыў амаль 20 артыстычных сямействаў у другой Рэчы Паспалітай. Сярод іх байгельманы, беразоўскія, харысы, каганы, рознары, хаары. Можна дадаць кузэнаў крукоўскага, баруньскага і тувіма. Увогуле большую частку польскіх шлягераў міжваеннага часу напісалі габрэі, у тым ліку літвакі. Клезмерскі клян мэлядыстаў, паводле Міхальскага, паходзіў з Рыгі. Кракатук. Маці Ежы Пецярсбургскага Паўліна належала да роду мэлядыстаў, грала на віялянчэлі. Адпаведна, першыя музычныя веды малы Ежы атрымаў ад матулі. Музыкай займаўся ягоны бацька Якуб, сястра і малодшы брат гралі на фартэпіяна, старэйшы брат Юзеф на скрыпцы. Юзеф скончыў Берлінскую кансерваторыю і кіраваў струннай аркестрай варшаўскай камендатуры, а пасля шмат працаваў капельмайстрам ва ўкраінскіх гарадах Харкаве, Кіеве ды Палтаве. Альфред мэлядыста, які прыходзіўся Ежы Пецярсбургскаму стрыечным братам, граў у бэндзе Карасінскага, пісаў танга і музыку для кіно. Фред і Ежы нават мелі некалькі супольных твораў, у тым ліку наступны «Карнавальны марш». Ежы Пецярсбургскі меў яшчэ трох кузэнаў-музыкаў – Адама, Артура і Генрыка Гольдаў. Апошнія два сталі ягонымі партнерамі. Маці братоў Гольдаў Гелена, адпаведна, таксама паходзіла з мэлядыстаў, а іхні бацька Міхал Гольд, патомны клезмер, служыў флейтыстам у варшаўскай оперы і сканаў у аркестровай яме падчас прадстаўлення «Кармен».
Кракатук. Такім чынам, Ежы Петерсбургскаму наканавана было працягнуць традыцыі роду і стаць не толькі тэхнічным піяністам, але і выбітным мелядыстам. На эстраднай сцэне міжваеннай Польшчы пан Ежы прадстаўляў старэйшае пакаленне, народжанае яшчэ ў 19 стагоддзі. Дата ягонага з'яўлення на свет 20 красавіка 1895 году. Варшава. Po sztafleru, trzech wojażerów, trzech artystów, humorystów i kozerów. Moniek Blat, Lobek, Szapiro, każdy z nas Łobek, po prostu jak sam Jack Egg. Trzech muszkieterów, nie trzeba zbroi, nie trzeba go, jest banda boj. Lasów, po sztaflerów, trzech wojażerów, trzech artystów, humorystów i kozerów. Moniek Blat, Lobek, Szapiro, każdy z nas Łobek, po prostu jak sam Jack Egg. Trzech muszkieterów, nie trzeba zbroi, nie trzeba go, jest banda boj. Супольна з аркестрай Ежы спяваў хур Дана. Як высветліў аўтар кнігі «Был джаз» Кшыштаф Карпінскі, сцэнічны дэбют Ежы Петерсбургскага адбыўся, калі музыку споўнілася 15 год. Тады ў варшаўскай філармоніі юнак выканаў канцэрт фа-мінор Шапена. Пасля Ежы паступіў у кансерваторыю і студэнтам граў у тэатры «Міраж» на Новым свяце 63. Па заканчэнні навучання ў 1916 годзе піяніста працягнуў выступаць у розных варшаўскіх кабарэ і, між іншым, у «Чорным каце» на Маршалкоўскай 125. Месца, абавязанае сваім назовам парыскаму багемнаму кабарэ «Le Chat Noir», якое мела копіі па ўсёй Еўропе. Прафесарка Ізольда Кец называе польскага «Чорнага ката» адным з 4 варшаўскіх кабарэ, што падчас Першай сусветнай вайны сатырычна каментавалі палітычныя падзеі ды сацыяльныя настроі. Кракатук. Казіміш Крукоўскі згадваў у мемуарах. Варшава хоча пасмяяцца з таго, што шмат гадоў з'яўлялася табу. Публіка хоча бачыць на сцэне Вілюся, маецца на ўвазе нямецкі канцлер Вільгельм II, які сячэ дрэва ў Галянды, альбо Людендорфа, нямецкі генерал пяхоты, які губляе парткі. У тыя ж часы Ежы Петерсбургскі акампанаваў акторам Вітольду Электаровічу, Конраду Тому ды Полі Негры, якая крыху пазней у 20-х стала зоркай Галівуду. Сам жа канцэртмайстар у 1920 годзе вырашыў працягнуць адукацыю ў Вене. Нагадаю, што там жа толькі на гадоў 10 пазней навучаўся будучы скрыпач дзяржаўнага джазу БССР Арнольд Гольдбергер. Праўда, Ежы затрымаўся ў Венскай кансерваторыі ненадоўга. Прочь!
Nie dam brać! Zobaczymy! Zobaczymy! Дваццаціпяцігадовы пецярсбурскі удасканальваў у сталіцы Аўстрыі не толькі грання на фартэпіяна, але і навучаўся кампазіцыі, а таксама дырыгентуры. У перапынках між лекцыямі імправізаваў на адным з вольных фартэпіяна, якіх у будынку мелася шмат. Там жа Ежы асабіста пазнаёміўся з вугорцам Імре Кальманам, аўтарам новых венскіх аперэтаў кшталту прынцэсы цырку ці каралевы чардашу. Пан Карпінскі сцвярджае, што менавіта пад уплывам Кальмана пецярсбурскі цалкам пераключыўся з акадэмічнай музыкі на так званую лёгкую. Між іншым, пазней, у 1925 годзе, аркестра пецярсбурскага удзельнічала ў пастаноўцы «Графіні Марыцы» Кальмана ў варшаўскім тэатры «Новосці». У даробку нашага героя таксама тры ўласныя аперэты «Коханка з экрану», «Роберт і Бертранд» і «Кобета 5012». Кракатук. Паводле Міхальскага, сваю першую песню Ежы Пецярсбурскі напісаў акурат у Вене, знаходзячыся на вінным заводзе. Твор меў нямецкі тэкст, які не захаваўся. Спявае Адам Астон. Принцingу przy winie od lat wioska słynie nurdu, allein nurdu. To znaczy mniej więcej, mój złoty, mój miły, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Przy walcu, przy winie, twój smutek przewinie, zapomnisz o wszystkim jak się nie. Wiedeńska piosenka, tak rzewna i miękka, najsłodsze wspomnienia mi się le. Wiedeńska piosenka, tak rzewna i miękka, najsłodsze wspomnienia mi się le. Адным з першых ужо варшаўскіх твораў Ежы Пецярсбурскага стала «Велька Теодора» на словы Юліяна Тувіма. Прэм'ера прайшла ў 20-м годзе ў згаданым «Чорным каце». Акром таго, па вяртанні з Аўстрыі ў Польшчу маладому аўтару давялося прыняць удзел у вайне палякаў з бальшавікамі. Музыка стаў жаўнерам першага ваенна-паветранага палку. А ўжо ў наступным 21-м годзе Ежы працягнуў практыку акампаніятара і аўтара песень у розных тэатрах Варшавы. У тым ліку працаваў у «Куі про кво», «Перскім оку» і «Морскім оку». Кракатук. Раз в вечернем дансинге, как-то ночью мая, где тела сплетенные колыхал джаз-банд. Як сведчыць пан Міхальскі, тады ж, на пачатку 20-х, Ежы Пецярсбурскі пазнаёміўся з ураджэнцам Кіева Аляксандрам Вярцінскім. Той пасля кастрычніцкага перавароту быў змушаны эміграваць і перыяд прыкладна з 22 до 27 году правёў у Польшчы, ажаніўшыся на габрэйцы Рахіль Патоцкай. Калі да эміграцыі Аляксандр сябраваў з мастакамі-авангардыстамі Казімерам Малевічам і Маркам Шагалам, да прыкладу, то ў Польшчы актыўна
камунікаваў з паэтамі групы «Скамандр», у прыватнасці з Антоніем Сланімскім ды тым жа Юліянам Тувімам. Апошні пераклаў некаторыя творы Вярцінскага на польскую мову, а заразом рабіў на яго пародыі. Прытым, па словах спевака, амаль уся польская публіка, за выключэннем хіба зялёнай моладзі, добра разумела і расейскую. Сам артыста не выключаў сваё польскае паходжанне, якое падкрэслівалася і характэрным акцэнтам. Где теперь, кто вам целует пальцы? Куда ушел ваш китайчонок? Вы, кажется, потом любили португальца, а может быть, с малайцем вы ушли последний раз. Я видел вас так близко, пролеты улиц, вас умчало все. Мне снилось, что теперь в притонах Сан-Франциско лиловый негр вам подает Аднойчы акампаніятар Александра Вярцінскага прыхварэў, і спявак знайшоў часовую замену ў асобе Пецярсбургскага. Піяніста набыў усе ноты ягоных рамансаў, якія знайшоў у продажы, за ноч разабраў іх і выправіўся з Вярцінскім у турнэ па Польшчы працягласцю ў некалькі месяцаў. Кракатук. Адметна, што з усіх польскіх гарадоў Вярцінскі асабліва шанаваў Беласток. Неаднойчы спыняўся тут у гатэлі «Рыц», а канцэрты даваў побач у тэатры «Палас». Урывак з крытычнай рэцэнзіі тых часоў. Беластоцкія какаіністкі, німфаманкі, садысткі ды адэпткі лесбійскай любові, узбуджаныя ягонымі творамі, з палымянымі ад захаплення і нездаровага расчулення вачыма, пляскалі ды раўлі. Авацыі былі сапраўдным шабашам беластоцкіх дэгенератак ад падлеткаў да пераспелых матронаў. Радости, салом печали, как кровавли сиреневых птиц. Все равно, где бы мы ни встречались, не поднять нам усталых ресниц. Мимо стеклышка иллюминатора проплывут золотые сады, пальмы тропика, солнце экватора, голубые полярные льды. И все равно, где бы мы ни встречались, как кровавый сирен, мысль радости, шалом печали, не поднять нам усталых ресниц.
Па заканчэнні гастроляў Александр Вярцінскі прапаноўваў свайму новаму канцэртмайстру працягнуць супрацу, але пецербургскага тады ўжо больш цікавілі танга ды джаз. Тым не менш яны захавалі таварыскія стасункі. Кракатук. Звенят, гудят джаз-банды, и злые обезьяны мне скалят искалеченные рты. Праз дзесятых гадоў Александр Вярцінскі па дарозе з Берліна ў Вену, маючы 3 дні па транзітнай візе, правёў гукасесію ў варшаўскай студыі «Сірэна Электра». Прыкладна на палове з 30 запісаных тады песень артысту акампануе Ежы Пецербургскі. Пару з іх мы і пачулі. Дарэчы, маршалак Юзеф Пілсудскі меў поўны камплект усіх польскіх плытак расійскага п'еро. Варта таксама дадаць, што пасля вайны сталым канцэртмайстрам Вярцінскага служыў Міхал Брохіс, родам са Слоніма. Не смотри ж, мой мальчик, глазами, и в темноте напрасно. Мам, не годи, мама не вернется, мама любит мужа, старого седого своего отца. За окошком нашим тихо стонет стужа, и намело сугробы у нашего крыльца. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз. Мы ў Варшаве паняцця не маем, што ён сябе ўяўляе ў чыстым выглядзе. Я б хацеў, каб варшаўскія музыкі маглі паслухаць, напрыклад, 4 мурынаў, якія спяваюць і граюць у забаўляльнай лакацыі «Жакдан де Массор». Якое задавальненне! Гэтак акадэмічны кампазітар Караль Шыманоўскі ў 1924 годзе пісаў з Парыжа у вядомосці літарацкі. Музыкі міжваеннай Польшчы, у тым ліку заходнебеларускія, мелі не надта шмат крыніцаў для знаёмства з джазам. Замежныя плыткі, прэса, зрэдчас асабістыя кантакты, амерыканскія гастралёры, пазней радыё ды гукавое кіно. Як сведчыць Дарыюш Міхальскі, джаз на пачатку гралі не ў кабарэ, рэвю-тэатрах ці вадавілях, а ў рэстарацыях ды кавярнях, радзей у канцэртовых залях. Варшавы, Кракава, Лодзі, Вільні, Беластока, Львова. Дробныя забаўляльныя установы часта змянялі адрэсы. Прытым у польскай прэсе тэрмін «джаз» часта ўжывалі неадэкватна. Аркестру маглі назваць джазавай толькі праз наяўнасці барабаннай устаноўкі альбо саксафонаў. Паслухаем характэрны слоу-фокс Ежы Пецербургскага з вакалам Адама Астана.
świat się pragnie śmiać. Nocą najmocniej pachną róże i chętnie służę, gdy je ze mną zechcesz rwać. Jak pani może w nocy spać? Chcesz tracić szczęście, no to trać. Lecz ja za noc w zachwycie, za taką noc dam życie. Nie po to noc, by spać. Мы ведаем з 10-й часткі нашага радыёсерыялу, што гісторыя польскага джазу пачала свой адлік у 1922 годзе ў вольным месце Гданьску. Тады Зыгмунд Карасінскі стварыў першы джаз-бэнд дыксэлэндавага накірунку, у які запрасіў Фрэда Малядыста з банджа і Ежы Пецярсбургскага за клавішы. Зрэшты, прыкладна праз год месца піяніста заняў Шымон Каташык, а нашаму сённяшняму герою давялося вярнуцца ў кабарэ. Кракатук. Час прамовіць колькі словаў пра залатога кузэна. Артур Гольд быў на 2 гады маладзейшы за Ежы Пецярсбургскага, як мы ўжо дазналіся, рана стаў сіратой. Пасля заканчэння сярэдняй школы ў Варшаве выехаў да дзядзькі ў Вялікабрытанію і менавіта на Туманным Альбіёне пачаў навучацца музыцы. Асноўны ягоны інструмент скрыпка. Нагадаю, што юнацтва першага гітарыста джазу БССР Лазара Маркевіча таксама прайшло ў Лондоне. У адказ факстрот Пецярсбургскага з голасам Адама Высоцкага. Ani Londyn, ani Rzym, ani Wiedeń, walczem syn. Tylko Paryż, jak cudowny mi ten dzień, o mon Paris. Każda knajpa, każdy bar, tu ma urok, tu ma czar. Jaka słodycz, jaki szarm, w tym jednym słowie tkwi, o mon Paris. Tu cudownych kobiet jest najwięcej, tu nie ma butych chmur, tu się zawsze kocha najgoręcej. Paris, Paris, d'amour, ani Londyn, ani Rzym, ani Wiedeń z walcem swym. Tylko Paryż, Paryż, każde z miasta prosi ci, o mon Paris. Ani Londyn, ani Rzym, ani
ani jeden znać ten czyn. Tylko Paryż, Paryż, każde z miasta prosi cicho Paryż. Па вяртанні з Великабрытаніі ў 1922 годзе Гольд пачаў граць з пецярсбургскім у кабарэ «Куі про кво». Ён уразіў шэфа вынаходлівасцю ды універсальнасцю. Заснаваў таксама асобны джаз-бэнд «Каган Гольд», у якім удзельнічаў і чорнаскуры бубнач Сэм Сальвана. У 24-м Артур Гольд ізноў выехаў у брытанскую сталіцу, дзе гэтым разам паўдзельнічаў у запісах мясцовых танцавальных аркестраў для фірмы «Коламбія». Вярнуўшыся ў Варшаву, супрацоўнічаў з начнымі установамі, у тым ліку як піяніста. Кракатук. Хіп-хіп, ура! У 1925 годзе Артур Гольд настала вярнуўся ў аркестр кузэна, але ўжо як раўнапраўны лідар. Першы склад калектыву укамплектавалі мультыінструменталісты. Адзін з іх, Леон Генрыкоўскі, граў на скрыпцы, акардэоне, альтовым саксе ды вібрафоне. Ежы займаў месца ля раяля, часам таксама браў у рукі акардэон. Артур жа фактычна стаў франтмэнам, дырыгуючы і выдаючы скрыпічнае сола. Таму калектыў па аналогіі з карасінскім каташыкам меў назоў «Гольд Пецярсбургскі», альбо «Джаз-бэнд Гольда Пецярсбургскага», альбо нават «Оркестра хармоністов». Прозвішчы размяшчаліся ў альфабетным парадку, але, як у выпадку з К і К, пазначалі функцыі. Гольд – дырыгент, Пецярсбургскі – піяніста. Прытым абодва – кампазітары, аранжыроўшчыкі і лідары калектыву. Яшчэ адна румба з рэпертуару пана Ежы, але ўжо аўтарская. Спявае Мечыслаў Фох. Nad światem rumba tętni, dzwoni i gra namiętnie, przez dni i noce czarne. Ty, który nie znam wcale, w ramionach moich szalej, nie chciało swe przygarnę. Nad światem rumba tętni, dzwoni i gra namiętnie, wściekły szalony rytm. Wiesz, gorące usta moje, hej, tak jak my we dwoje, nie tańczni. Дарэчы, першы склад аркестры Г і П можна пабачыць на жывапісным палатне Фелікса Яблчынскага, якое захоўваецца ў зборах музею Варшавы. Забаўна, што паралельна існаваў яшчэ адзін калектыў Гольда Пецярсбургскага, створаны малодшым братам Артура Гольда Генрыкам і малодшым братам Ежы Пецярсбургскага Станіславам. Генрык таксама быў скрыпачом, Станіслаў піяністам, таму гэтыя дзве фармацыі дагэтуль блытаюць. Пасля пачатку Другой сусветнай вайны узнікла і трэцяя эстрадная аркестра Гольда Пецярсбургскага, толькі ўжо Генрыка і Ежы. Заблытацца тут сапраўды лёгка, тым больш, што першыя два калектывы часта выступалі ў адных і тых жа месцах.
У 25-м годзе бэнд Артура Гольда і Ежы Пецярсбургскага пачаў граць у лакацыі «Оаза». Там жа праз год і не менш паспяхова атабарыліся Генрык Гольд са Стасем Пецярсбургскім, названыя «Оаза джаз». Напрыканцы 20-х яны ж выступалі пад імем «Сімфані джаз». Кrakatuк. Што тычыцца аркестры Артура Гольда і Ежы Пецярсбургскага, то ў першы ж год поўнафарматнага існавання бэнд зрабіў дэбютныя грамафонныя запісы. Зафіксаваў нумары, граныя ў тэатрах рэвю. Вашай увазе «Шиммі Фокс» пана Ежы, апублікаваныя ў 26-м годзе польскім аддзяленнем фірмы «Каламбія». Спявае, як пазначана на плытцы, комік Ігнацый Улятоўскі. Gdy szedłem raz ulicą miasta, znudzony szarym, głupim dniem, wtem patrzę, zbliża się niewiasta i męczy mnie spojrzeniem swem. Oglądam ją od nóżek aż do głów, nie szpędząc zachwyconych słów. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, to o czym dawno śnie, ach jak to bierze mnie. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, rozkoszny dreszcz przenika mnie na stroś. Ma kolanka dwa, kaleczki niby mgła i coś pewnie jeszcze ma. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, nie widać, ale spojrzeć tak. Za tydzień żoną mą została, ta właśnie, która miała coś. Lecz przekonałem się, że miała to, co ma tyle cheli dość. Trzeba tylko umieć szukać w miejscach słów, a można znaleźć nawet tu. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, to o czym dawno śnie, ach, jak to bierze mnie. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, rozkoszny dreszcz przenika mnie na wskroś. Ma kolanka dwa, kaleczki niby mgła i coś pewnie jeszcze ma. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, nie widać, ale spojrzeć tak. Ma kolanka dwa, kaleczki niby mgła i coś pewnie jeszcze ma. Ona ma coś, ona ma coś, ona ma coś, nie widać, ale spojrzeć tak. У другой палове 1920-х гадоў аркестра Гольда Пецярсбургскага лічылася адной з найлепшых у Польшчы. Сярод іншых артыстаў калектыў часцяком акампанаваў Толі Манкевічуне ды Хуру Дана. Творы Пецярсбургскага пачалі выконваць вядучыя эстрадныя спевакі кшталту Людвіка Сампалінскага ці Яўгенію Шабода. Аркестра выступала там жа, дзе на самым пачатку 20-х граў сам Ежы: Куі-про-кво, Перскае ока, Морскае ока, а таксама ў тэатрах Новосці ды Банда. Акром сталіцы суправаджала дансінгі ў Лодзі, Закапане, Катавіцах ды Вільні. Калейдоскоп Лодскі у красавіку 1926 году пісаў: «Хто ж з нашых чытачоў не ведае папулярных сёння не толькі ў Польшчы, але і за граніцай джаз-бандыстаў Ежы Пецярсбургскага і Артура Гольда. Зараз яны кампануюць разам новую песню «Лодзянкі робян несподзянкі». Krakatuк.
Польскае выданне «Музыка» у тым жа годзе канстатавала: іх песні, вядомыя па ўсёй краіне, і апошнім часам давандравалі да Парыжа і Лондона, дзе відавочна будуць цешыцца такім жа поспехам, як у нас. Вядомая фірма Францыса Салябера закупіла апошнія песні петербургскага Ігольда, якія па хуткім часе пачне спяваць нацэкванская сталіца. Цэквана — антычнае імя парыжскай ракі Сены. Упершыню так сталася, што не Варшава бярэ шлягеры з Парыжа, а наадварот. У жывым аўтарскім выкананні музыку Г і П бліжэй да канца дзесяцігоддзя змаглі пачуць у курортных гарадах Великабрытаніі, Францыі, Швейцарыі, Нямецчыны, Аўстрыі ды Чэхаславаччыны. Od północy do poranka czekam na was jak kochanka. Śląc miłości tam, w trząsym rytmie tam, chcę każdego blisko mieć. Dzień porwani moim życiem, podnieceni serca bicie. Gdy dam oczkiem znak, nie wiem skąd i jak, z ramion mych padniecie się. Na bulwarach rozbawiony tłum, zawsze Paryż to jest Paryż. W kawiarenkach pary pełne dum, zawsze Paryż to jest Paryż. Pod palacem świeżych róż kobierce i maleńkie midzineczki serce. Krzyk reklamy i motorów szum, zawsze Paryż to jest Paryż. Światła miasta was chowają, światła miasta was wciągają. Jak obłędne ćmy, co wśród nocnej mgły skrzydeł opalają szyj. Choć omotam was i spalę, powracacie do mnie stale. Wy ustami znów, nagle i bez słów, być przy samych ustach my. Na bulwarach rozbawiony tłum, zawsze Paryż to jest Paryż. W kawiarenkach pary pełne dum, zawsze Paryż to jest Paryż. Pod palacem świeżych róż kobierce i maleńkie midzineczki serce. Krzyk reklamy i motorów szum, zawsze Paryż to jest Paryż. Zawsze Paryż to jest Paryż. Zawsze Paryż to jest Paryż. I maleńkie midzineczki serce, krzyk reklamy i motorów szum, zawsze Paryż to jest Paryż. Чарговы гімн французскай метраполіі ад ежы петербургскага заспяваў Тадэвуш Валішэўскі. Нумар уваходзіў у рэвю «Падарожжа на месяц». Даследчык Дарыюш Міхальскі параўноўвае аркестру Гольда Петербургскага з хамелеонам. Склад мелазменлівы, ад секстэту да актэту, часам выразна арыентаваная на дыксэленд, труба, кларнет і трамбон, часам мадэрнізаваныя, альтовыя тэнаровы саксафоны, навогул прыстасаваныя да густаў аўдыторыі, вадэвіль, як і да пажаданняў дырэкцыі тэатру. Кракатук. Канкрэтна джазавы рэпертуар Г і П, паводле меркавання назіральнікаў, набліжаўся да стылю амерыканца Пола Уайтмана, які выконваў, так бы мовіць, нотны, рытмічна спрошчаны джаз. Петербургскі цягам 20-х гадоў спрабаваў пісаць і блюзы, што больш нагадвалі арыі. Як мінімум 3 з іх зафіксаваныя на кружэлках Лёды Рагінскай. Zobaczyć
Kochający się mnie, tym uśmiechem słowatem, Ежы Петербурскі не пазбягаў займацца і рэклямнымі мелодыямі, не хаваючыся ў адрозненне ад іншых аўтараў і выканаўцаў пад псеўданімамі. Праз музыку ў тагачаснай Польшчы рэкламавалася ў прынцыпе тое, што і цяпер: цыгарэты, кава, мыла, шампуні, парфума, касметыка, бялізна, аўтамабілі, чакаляда, згадаем танга Карасінскага. У прыватнасці Петербурскі напісаў рэкляму для «Дай Гоу» – духоў для тых, хто танчыць пад джаз-банд. Песня была апублікаваная ў выглядзе нотаў. Фрагмент з архіўнага інтэрв'ю Ежы Петербурскага, якое ён даў у 1964 годзе у баварскім Мюнхене. Strasznie mi miło, że ja przyjechałem tutaj do Monachium i spotkałem moich przyjaciół właśnie jak kompozytora. Страшна прыемна, што я прыехаў у Мюнхен і сустрэў маіх прыяцеляў. Мой матэрыяльны стан вельмі добры, але я цешуся тым, што маё імя пайшло ў свет. Гэта прыемна. Грошы сёння ёсць, а на другі дзень няма. А гэта застаецца. Кракатук. Сусветныя шлягеры нашага асноўнага героя закранем у наступным выпуску. Датычна Артура Гольда. Пана называлі майстрам імправізацыі, казалі, што ён ствараў музыку інтуітыўным спосабам і ўключаў туды клезмарскія матывы. Візітоўкай аркестры стаў ягоны рэклямны зноў жа Шымі Фокс, створаны ў 1926 годзе для рэвю «Остатня нагосць» – апошняя аголенасць у тэатры Куі про Кво. Паэта Анджэй Уласт, іх пастаянны суаўтар, параўноўвае Ежы і Артура са старажытна-грэцкімі героямі-аяксамі, якія бралі ўдзел у аблозе Троі. Вашай увазе, так бы мовіць, пасляваенная рэканструкцыя спеву з голасам Ганкі Бяліцкай. Дарэчы, пані Ганка міжваенны час правяла ў Ломжы, цяпер гэта падляшскае ваяводства. Падчас другой сусветнай працавала ў тэатры «Пагулянка» ў Вільні, а пасля вайны ў Беластоцкім драмтэатры ў прыватнасці. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Strajkuje ten i ów, podskoczył dolar znów, a pan Zdziechowski miał w komisji kilka nowych mów. Nie przejmuj tym się nic, uważaj, to za widz i słuchaj sobie w kwiepropwo z pogodą lic. Jak Peter Zborski razem z Goldem gra, z jazzbandu te Ajaxy dwa. Sam pan Świkowski w humor wpadnie boski i przy małżonce swej szejmy krzyknie hej, gdy Peter Zborski razem z Goldem gra. Nie zaśniesz w nocy aż do dnia i podczas tańca będziesz myślał, że minęła chwila zła, gdy Peter Zborski z Goldem gra. Mąż pewien w nocy raz
do sal oazy w las, a widząc żonę z gachem krzyknął: a złapałem was! Rewolwer wyjął i ponuro zmarszczył brwi, lecz nagle zaczął śmiać się, mówiąc: przebacz mi, bo Peter Zburski razem z Goldem gra, z jazzem dutea jak sydła. Sam pan Świnkowski w humor wpadnie boski i przy małżonce swej szalejny krzyknie: Peter Zburski razem z Goldem gra, nie zaśniesz w nocy aż do dnia i podczas tańca będziesz myślał, że minęła chwila zła, gdy Peter Zburski z Goldem gra. Gdy Peter Zburski razem z Goldem gra, nie zaśniesz w nocy aż do dnia i podczas tańca będziesz myślał, że minęła chwila zła, gdy Peter Zburski z Goldem gra.